Люди психуют, просто оставляют животное и уезжают. Начальник участка по адлове и утрыманні безнаглядных жывёл Андрей Сергеевич абураецца такімі адносінамі безадказных горагаспадароў да сваіх пітомцаў. Не справіўся з доглядам, адбылося папаўненне шунюкоў або кацянят. Пакіданне чатырохлапых каля участка па адлове і утрыманні безнаглядных жывёл сёння зазвычайная з'ява. Але стварэнне прытулку для жывёл прадугледжвала размяшэнне менавіта тых, якія не маюць дома і гаспадара, патрабуюць дапамогі і належнага харчавання ці лячэння. З такой мэтай з'явіўся участак 3 гады таму. Сёння тут маюць уласную жылплошчу, амаль 130 сабак, 18 шчанюкоў, 27 котов и 12 котянят. Главное – уход, покормить, забота, приласкать. Они все добрые, нежные. У вас есть распорядок? Сколько вы кормите? Да, есть распорядок. И утром, и вечером у нас кормление. Но очень жаль, что люди выбрасывают животных, они попадают к нам. Надо как-то ответственнее к этому относиться, я считаю. У вас есть? Да, у меня есть и кот, и собака. 2 бригады по адлове безнаглядных жывёл працуюць па заяўцы жыллёва-эксплуатацыйных службаў, а таксама службы 115. Новы прыбыўшы жыхар тут цалкам аглядаецца урачом-ветэрынарам. На участку іх працуе 2. Тут пухнатых накормяць і абагрэюць. У дапамогу асноўным работнікам валанцёры. У далейшым некаторыя чатырохлапыя знаходзяць сям'ю, але такія выпадкі хутчэй удача, а не тэндэнцыя. Мы стараемся их перестраивать. У нас на сайте Брестский мусороперерабатывающий завод есть все фотографии с даты отлова. То есть там люди могут выбрать. Также волонтеры приходят сюда на выгул собаки, их фотографируют. Работает это интернет? Есть обратная связь? Нет, есть обратная связь. Даже после прошлого эфира была обратная связь. Там 2 или 3 собаки у нас именно забрали. Работнікі участка стварылі камфортную умовы для жыцця жывёл. Зусім нядаўна зрабілі тунэль для перамяшчэння ў вальеру на свежым паветры. Аднак жыхары вялікага дома ўсё ж мараць пра ўласнага гаспадара. Кожны, хто жадае атрымаць вернага чатырохлапага сябра, могуць звярнуцца ў прытулак для безнаглядных жывёл. Тут заўсёды рады добрым рукам, а галоўнае добрым сэрцам. Софія Бережная, Тыгран Акапян, телерадыёкампанія Брест.